добрый день. Это живая трансляция «Радио Свобода» з города Жодзін. Вітаем вас, беларуская служба «Радио Свобода». Мы ў жывым эфіру, і гэты жывы эфір з горада Солігорск. Я за мирную процветающую Беларусь. Парышткі Кастуся Каліноўскага і Зігмунта Сераковскага, вот их вязуць на лафете. Я лічу, что вы про западные крысы. О, а мяне за што? Ну, мяне затрымліваюць у жывым эфіры. Святлана, что вы адчуваеце? Вітаем вас, беларуская служба «Радио Свобода». Мы ў жывым эфіры у Менску. 9 жніўня беларусы ў 6-й раз выбіраюць прэзідэнта. І з самага ранку сёння наши карэспандэнты знаходзяцца на выбарчых участках. Абсолютно ничего не боюсь. Наше дело правое. Перемога будет за нами. С нами Матерь Божия Белыницкая. С нами сегодня Бог. Тут радио «Вызволение». Вы слухаете голос своих суродзічаў беларусаў з вольнага свету. Так гучаў пачатак першай беларускамоўнай праграмы «Радыё Свабода». Яе пачулі тыя, хто 70 год таму за паўгадзіны да паўночы выпадкова наладзіў свой прымач на хвалю новай радыёстанцыі. Назва радыё была тады іншай – «Радыё Вызваленне». Свабода яно стала праз 5 гадоў. Мінула некалькі пакаленняў. Нам ужо 70. З гэтай нагоды мы раскажам пра сябе больш, чым калісьці раней. Ці праўда, што беларускую службу «Радыё Свабода» стварыла ЦРУ? Пасля Другой сусветнай вайны Беларусі не пашанцавала. Яна засталася па іншым баку жалезнай заслоны, там, дзе ўсё кантралявала Масква. Але па іншым баку, у свабодных краінах захаду, апынулася шмат беларусаў, якія жадалі змагацца за незалежную і дэмакратычную Беларусь, вольную ад дыктату Крамля. Радыё Вызвалення ўзнікла як праект так званого амерыканскага камітэту вызвалення ад бальшавізму ў 1950 годзе. І гаворка тут пра тое, што это было першае павоеннае дзесяцігоддзе, дзе вось гэтыя антыкамуністычныя эмігранты все яшчэ спадзяваліся, што Захад працягне свае змаганне супраць сусветнага таталітарызму. Адзін таталітарны рэжым быў знішчаны, другі апынуўся сярод пераможцаў і не прайшоў свой нюрнбергскі працэс. І гэткім чынам амерыканскі камітэт вызвалення ад бальшавізма даў гэтым эмігрантам мікрафон. Радыёмікрафон стварыў радыёстанцыі, якія будуць супрацьвагой савецкай прапагандзе. У гэтым праекце на самым пачатку яго фактычна запланавалі ў рамках адной з аперацый цэнтральнай выведнай управы, якую мы ведаем пад расійскім скаротам ЦРУ. І гэта арганізацыя фактычна праз іх бухгалтэрыю праходзіла фінансаванне гэтай радыёстанцыі аж да пачатку 70-х гадоў, да рэарганізацыі ўсёй гэтай сістэмы. ЦРУ фактычна не мела ніякага канкрэтнага ўплыву на змест ніводнай з праграмаў, ніводнай з рэдакцый, але Савецкі Саюз і яго наступнікі, сённяшняй Расіі і іншыя таталітарныя рэжымы ці аўтарытарныя рэжымы на тэрыторыі постсавецкай выставляюць ЦРУ як некае такое пудзела. Тут доўга не будзем нічого тлумачыць, проста падумайце, колькі людзей у Беларусі, напрыклад, знішчыла, забіла, нейкім чынам прынізіла ЦРУ за всю сваю гісторыю і колькі пацярпела ад рук адпаведных арганізацый з другого боку НКВД, МГБ, КГБ, КДБ і гэтак далей. Першым прэзідэнтам камітэту вызвалення ад бальшавізму стаў, дарэчы, Юджин Лаенс. Ён быў ураджэнцам Беларусі з цяперашняга Пухавіцкага раёна. Ягонае першае імя Яўген Прывін. З часам камітэт вызвалення ад бальшавізму стаў Лігай за вызваленне народаў СССР. Менавіта голас Лігі паўплываў на тое, што ад 1953 году з пачаткам вяшчання на Савецкі Саюз кароткія хвалі загучалі не толькі па-расейску, але і на нацыянальных мовах паняволеных народаў. Другім кіраўніком арганізацыі быў старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Мікола Абрамчык. Для таго, каб стварыць беларускую секцыю Рады вызвалення, Радзе Беларускай Народнай Рэспублікі трэба было пераканаць амерыканскіх палітыкаў у тым, што беларусы маюць права на сваю дзяржаўнасць, што беларусы гэта ўвогуле асобны народ. І праціўнікамі ў гэтай справе выступіла шматлікая руская дыяспара на чале з такой вядомай гістарычнай асобай, як Александр Керенскі,
былы прэм'ер-міністр часовага ўраду расійскай імперыі, які даказваў, што не беларусы, як і украінцы, гэта частка трыадзінага расійскага народа, ніякага свайго права на нейкую там дзяржаўнасць яны не маюць. Тым не менш, старшыні рады БНР Міколу Абрамчыку удалося пераканаць амерыканскіх палітыкаў, што мусіць быць асобная секцыя і вяшчанне павінна быць на беларускай мове. І вось чаму гэта яшчэ было важна? Яшчэ і таму, што упершыню у амерыканскім заканадаўстве было зафіксавана права, хоць і ўскосным чынам, але было зафіксавана права беларусаў на сваю асобную ад Расіі дзяржаўнасць. Першы офіс «Радыё Свабода» месціўся ў старым будынку аэрапорта ў Мюнхене. Калі мы пачалі вяшчаць на Беларусі ў 1954 годзе, наша радыёстанцыя называлася «Радыё Вызвалення». Слова «вызвалення» тады дакладна адпавядала 50-м гадам, калі вызваленчыя рухі ў Польшчы, у Венгрыі узмацнялі надзею, што савецкая турма народаў рухне на раней ці пазней. Асабіста для мяне такое спадзяванне было натуральным, бо зваротная дарога ў Беларусь, дзе жыла ўся мая сям'я, мне была зачыненая. Як вы працавалі ў савецкі час, без інтэрнэту і крыніц у Беларусі? Паўстагоддзя таму мы пачыналі з 15 хвілінаў этэру. Першая каманда «Свабоды» замест кампутараў працавала на друкарскіх машынках. Наступная – на шпулевых магнітафонах з хуткасцю 78 абаротаў за хвіліну. Свежых карэспандэнцыяў з Менску не было ж да канца 80-х гадоў. Ну, відавочна, у савецкім часе, калі Радыё Свабода не мела ніякіх карэспандэнтаў на месцы ў Беларусі, гэтая праца выглядала зусім інакш. Супрацоўнікі маглі чытаць беларускія савецкія газеты, часопісы, глядзець нейкія там матэрыялы, там кінахронікі і рабіць з іх нейкія высновы наконт таго, як гэта жыццё ў Беларусі выглядае. Ясна, што часам это і каментары былі, калі вот мы слухалі гэта у самой Беларусі, што яны думаюць, як яны ацэньваюць гэтыя падзеі, яно часам гучала так трошкі штучна, трошкі наіўна, але з другого боку былі матэрыялы, якія былі вельмі каштоўныя, якія маглі быць створаныя толькі там, толькі ў свабодным свеце. Перш за ўсё гэта матэрыялы, так сказаўшы, энцыклапедычнага характару, і тут такой зоркай Радыё Свабода быў Язэп Барэйка, это псевдонім Віктора Сянкевіча, які проста як бы чытаў для нас новую энцыклапедыю свабоднай дэмакратычнай Беларусі з яе нефальшаванай, нецэнзураванай гісторыі, і гэтая інфармацыя была вельмі каштоўная. У савецкія часы перадачы «Радыё Свабода» вельмі моцна глушылі ў Беларусі. Аднойчы адзін са слухачоў радыё нават хацеў падарваць вежу. За гэта яго асудзілі. В 1959 году я поступил в политехнический институт, и моей военной специальностью был сапер. Когда нас учили взрывать, то вот это вот намерение уже стало как-то оформляться, что можно попробовать диверсионный акт, взрыв глушителя. Один из моих друзей, который позднее стал подельником, рассказал, что у них в Глубоком, он знает в лесу места, где складировали снаряды после войны. То есть их даже не взрывали, а просто закапывали. И у нас уже появилась такая больше уверенность, что мы можем и взрывчатку достать. Что мы сделали? Вот это мы сделали. Мы ездили в Глубокое, мы раскопали эти снаряды и доставали оттуда тротил. Першым карэспандэнтам «Радыё Свабода» ў Беларусі стаў у 1988 годзе Алесь Ліпай. Я хочу фігурувати не під своїм прозвищем, а під псевдонімом. Добре. Наприклад, Олесь Шнар. Окей, Олесь Шнар. Добре, так і буде. А ми можемо сказати, що наш мінський кореспондент Олесь Шнар? Можеш сказати. Можем, так? Так. Тады ён быў рэдактарам аддзелу навін у газеце «Знамя юнасці». На «Свабодзе» выступаў пад псеўданімам Ясь Волошка. А пасля заснаваў першае незалежнае інфармацыйнае агенцтва «Белапан».
Нас было 5 карэспандэнтаў, якія ў канцы 80-х, пачатку 90-х пачалі з Беларусі перадаваць матэрыялы на свабоду. Гэта быў Алесь Ліпай, які працаваў пад псеўданімам Ясь Валошка, Каміла Малевіч, яе сапраўднае імя Ірына Лазоўская, Сергей Абламейка, які гучаў пад псеўданімам Сергей Паўловіч, Галіна Эйзенштадт і я. Мы працавалі без псеўданімам. Пачатак 90-х быў інфармацыйным кляндайкам для журналістаў. Падзеі развіваліся настолькі імкліва, што бывала раніцай заяўляеш калегам з Мюнхену тэму, а пасля абеду, калі перадаеш матэрыял, расказваеш зусім пра іншае, бо тая тэма ўжо адышла ў гісторыю. Паглядзіце, што ў мяне захавалася. Гэта адны з першых маіх матэрыялаў, друкаваных на машынцы, праўленых ад рукі. Тут пра рабочыя страйкі 91-го году. У Воршы рабочыя пратэставалі супраць збяднення, выйшлі на рэйкі і перакрылі чыгунку. Пасля гэтага быў суд над старшынём аршанскага страйкаму Мікалаем Разумавым. Суд прыдумалі праводзіць у Магілёве. Тады рабочыя ў Воршы запатрабавалі ад кіраўнікоў сваіх прадпрыемстваў аўтобусы, каб іх штодня вазілі на суд. І ў адзін цудоўны дзень, калі аўтобусы не далі, рабочыя сваёй хадой дабраліся з Воршы да Магілёву, атачылі Мікалая Разумава проста ў судовай залі, фактычна выкралі яго і адвезлі назад у Воршу. Маўляў, хочаце судзіць? Судзіце тут, каб мы маглі назіраць. Я памятаю, як я лётала за імі з Магілёву ў Воршу і назад і перадавала матэрыял ужо за некалькі хвілінаў да эфіру па тэлефоне з кватэры кагосьці з сябраў страйкаму. І ўжо праз паўгадзіны усе гэтай кватэры слухалі праз прымач, як з Мюнхену распавядалі пра іх. На антэну прымача навязалі нейкі дрот, высунулі яго ў фортку, каб лепш лавіўся сігнал. І я памятаю, як у тым пакоі тыя людзі ажно стараліся не дыхаць, пакуль пра іх расказвала «Свабода». Распад Савецкага Саюза дазволіў загучаць радыё «Свабода» па-новаму. У Беларусі з'явілася багата карэспандэнтаў, адкрыўся і офіс. Хаця паўнавартасным бюро, як у многіх іншых краінах былога Савецкага Саюзу, ён так ніколі і не стаў. Ось так часам гучала радыё «Свабода» да 1990 года, калі вовсю ў Савецкім Саюзе працавалі глушылкі. Калі іх адключілі, пачалася зусім новае жыццё, канешне, для радыё «Свабода» не толькі в Беларусі, а ва ўсіх, на ўсёй тэрыторыі былога Савецкага Саюза, асабліва на ўсёй тэрыторыі. Імгненна мясцовыя радыёстанцыі сталі заключаць дамовы з радыё «Свабода» на рэтрансляцыю сігнала. І вось у Расіі, ва Ўкраіне дзесяткі мясцовых радыёстанцый сталі рэтрансляваць сігнал «Свабоды». Так адбылося на ўсёй тэрыторыі еўрапейскай часткі СССР за выключэннем аднаго месца – Беларусі. На жаль, у Беларусі беларускія ўлады, тады ўрад пад кіраўніцтвам Кебіча, так і не пагадзіліся ніколі на рэтрансляцыю беларускай «Свабоды», і наша аўдыторыя працягвала слухаць нас на кароткахвалевых прымачах, якія былі куплены і зроблены 10, 20, часам 30 гадоў перад тым. Што было б, калі б «Свабода» мела доступ да сваёй аўдыторыі ў Беларусі на прасткі, як гэта было ва ўсіх суседніх краінах? Я думаю, што гісторыя магла бы, гісторыя Беларусі, сёння выглядаць іначай. Дык а што радыё «Свабода» сёння, калі няма радыё? Сапраўды, галоўнае адрозненне ад мінулых часоў у тым, што радыё «Свабода» больш не вяшчае на радыёхвалях. Мы ператварыліся ў мультымедыйную платформу. Мы ствараем і працуем у розных жанрах і фарматах. Функцыі радыёхвалю перайшлі да сайту «Радыё Свабода», дзе публікуюцца навіны, артыкулы, інтэрв'ю. На месца радыё прыйшлі падкасты. Мы першымі сярод беларускіх медыа, больш як 10 гадоў таму, стварылі адмысловую каманду для працы з сацыяльнымі сеткамі. Прыйшлі ў Telegram і TikTok, распрацавалі кампутарную гульню на вострую сацыяльную тэму. І запісалі першы апавядальны падкаст з візуальным афармленнем. Мы таксама працуем на ўсіх найбуйнейшых сацыяльных сетках. Мы там, дзе ёсць беларусы. У нас свае каналы на Ютубе. Гэта асноўны канал, які так і называецца «Радыё Свабода». Ёсць аналітычны канал «Свабода Прэміум», а таксама гістарычны «Гісторыя на свабодзе». Ёсць нават цэлы канал з аўдыёкнігамі. У другой палове 2010-х гадоў мы пачалі рабіць адныя з першых жывыя стрымы з вулічных акцый. Пра іх мы яшчэ раскажам асобна, бо ёсць пра што. Навошта вам столькі мяккіх знакаў і беларуская мова, на якой ніхто не размаўляе?
Ну, рэч у тым, што у беларускай фанетыцы ёсць сапраўды асаблівая, характэрная, непаўторная мяккасць, светлае свята, знічка. І менавіта гэтая мяккасць і перадаецца тымі мяккімі знакамі. Вас жа многіх у школе вучылі, што па-беларуску як чуецца, так і пішацца. Это не зусім так, па праўдзе кажучы. Але ў гэтым канкрэтным выпадку наш традыцыйны класычны правапіс і гэтую моўную рысу перадае дасканала, і многія іншыя характэрныя рысы беларускага вымаўлення, якія яго адрозніваюць ад расейскага, перадае. А ў 1933 годзе у БССР была праведзена рэформа правапісу, ну, па праўдзе, не толькі правапісу, а і граматыкі, і нават слоўнікавага складу беларускай мовы. Тады, калі бальшыня нашых мовазнаўцаў ужо была ў вязніцах, а неўзабаве, на жаль, многіх з іх сустрэла курапацкая зямля. І неспецыялісты, кіруючыся толькі палітычным загадам набліжаць беларускую мову да расейскай, і правялі тую самую рэформу, у выніку якой даволі хутка пачалі знікаць у вымаўленні, асабліва гарадскіх людзей, гэтыя самыя характэрныя беларускія рысы. Замест нясвіжскі замак, нясвіжскі пачалі вымаўляць, ну і гэтак далей, а то і нясвіжскі наагул. Сёння Радыё Свабода адзінае з агульнанацыянальных незалежных медый, якое цалкам вяшчае выключна па-беларуску. Чаму б вам не працаваць і па-расейску, мове большасці беларусаў? Ну і сапраўды, чаму? Беларуская мова – гэта родная мова беларускага народу, гучыць банальна. Але калі мы звернемся да сур'ёзных лічбаў, то высвятляецца, што больш за 50% беларусаў прызнаюцца у тым, што яны валодаюць беларускай мовай так альбо інакш, а даходзіць гэтая лічба да 2/3. Это значыць, актыўна валодаюць беларускай мовай, нават ужываючы некалькі словаў у дзень па-беларуску. А пасіўна беларускую мову разумеюць, ну, відаць, амаль усе. Так што беларуская мова раней на радыёхвалях, цяпер на інтэрнэт-старонках гэта сігнал, што інфармацыя для нас, для беларусаў. Цягам усёй гісторыі радыё стваралі дзеячы беларускай культуры: Масей Сяднёў, Вітаўт Кіпель, Янка Запруднік, Данчык, Уладзімір Арлоў, Васіль Быкаў. Над вячоркам кожнага дня я ўключаю прымач і шукаю свабоду. Тое сталася звычаем і патрэбай душы. Калісьці вельмі давно, яшчэ школьнікам, я трапіў у савецкую бальніцу, і там, у палаце на 6 ложкаў, упершыню пачуў, як сусед слухаў па радыё варожы голас на беларускай мове. Гэта быў Віктор Сянкевіч, які пад псеўданімам Язэп Барейка рэгулярна выступаў у эфіры менавіта з гістарычнымі гутаркамі. Я стаў сталым слухачом беларускай свабоды. Да Язэпа Барейкі дадаліся гістарычныя агляды Арсеня Загорнага і Вітаўта Зубкоўскага. Гэта былі Янка Запруднік і Вітаўт Кіпель адпаведна. І вось так атрымваецца, што Радыё Свабода ўсе 70 гадоў свайго існавання расказвала беларусам пра сапраўдную гісторыю бацькаўшчыны. І сёння, калі расейская і афіцыйная беларуская прапаганды займаюцца фальсіфікацыяй гісторыі і знішчэннем нацыянальнай памяці беларусаў, мы стараемся на сваім сайце, на YouTube-канале «Гісторыя на свабодзе» і ва ўсіх сваіх сацыяльных сетках нагадваць беларусам пра тое, што яны гістарычна належаць да еўрапейскай цывілізацыі. Расказваем пра сапраўдную гісторыю Беларусі і яе герояў, пра белыя плямы і нязручныя моманты. Гэта інтэрв'ю з гісторыкамі, тэсты, тлумачалкі, антыфейкі. Свабода – гэта гістарычны компас сучаснага беларуса. Ці Дзярждэп фінансуе Радыё Свабода? Дзяржаўны дэпартамент ЗША, а гэта аналіг Міністэрства замежных справаў, не фінансуе Радыё Свабода. Гэта распаўсюджанае памылковае ўяўленне. Асноўным спонсарам Радыё Свабода з'яўляецца Кангрэс ЗША, інакш кажучы, парламент. Грант ад Кангрэсу радыё атрымлівае праз адмысловую арганізацыю Агенцтва ЗША для глобальных медыя.
Падмурак радыёсвабодная Еўропа, радыёсвабода – гэта нашая рэдакцыйная незалежнасць. Яна замацаваная ў амерыканскіх законах і адлюстраваная ў нашай структуры кіравання. Нас кантралюе незалежная рада, якая атрымлівае грант з Кангрэсу ЗША, але гарантуе, што мы палітычна непрадузятыя і не выконваем нейкія інструкцыі ўраду ЗША. Фінансаванне радыё «Свабода» цалкам адкрытае і празрыстае. Знайсці пра гэта інфармацыю можна на афіцыйных сайтах Злучаных Штатаў. Ці праўда, што амерыканцы дыктуюць вам, што і як казаць? Ніхто, апрача саміх супрацоўнікаў радыё «Свабода», не ўплывае на нашу працу. Мы існуем, каб быць грамадскім сродкам масавай інфармацыі ў тых краінах, дзе, на жаль, такіх СМІ ўжо няма. Таму мы даем доступ да як мага больш шырокага спектру палітычных поглядаў. Мы даем голас тым, хто пазбаўлены голасу, асабліва прадстаўнікам грамадзянскай супольнасці, там, дзе яны больш не маюць доступу да СМІ. Мы незалежныя, мы прыцягваем улады да адказнасці, нам давяраюць у свеце больш за 70 гадоў, і мы заўсёды тут для нашай аўдыторыі. Радыё «Свабода» не залежыць ні ад якіх палітычных партыяў, кіроўных або апазіцыйных колаў, эмігранцкіх арганізацыяў, камерцыйных або іншых арганізацыяў, рэлігійных установаў. «Свабода» не падтрымлівае і не прапагандуе ніякіх канкрэтных палітычных, эканамічных або рэлігійных светапоглядных пазіцый. Не дурыце галавы, вы такая ж прапаганда, як і любая іншая. Радыё «Свабода» пашырае каштоўнасці дэмакратыі і правоў чалавека. Аднак радыё «Свабода» не прапагандуе прыняцце канкрэтных палітычных або заканадаўчых рашэнняў. Нашая праца адпавядае жорсткім прафесійным стандартам і этычным прынцыпам. Праз 70 гадоў пасля стварэння беларускай службы нашыя журналісты, магчыма, вымушаныя працаваць у яшчэ больш складаных умовах, чым гэта было на пачатку. Ніхто з нас не жыве зараз у Беларусі, мы раскіданыя па розных краінах і гарадах і не бачымся гадамі. Нашыя героі часта просяць нас не раскрываць іх сапраўдных імёнаў з меркаванняў бяспекі. Свае мы не раскрываем самі з тых жа прычынаў. У гэтых умовах мы часта працуем як лекары, трымаючыся прынцыпу найперш не нашкодзіць людзям, якія жывуць у Беларусі. Яны застаюцца нашай галоўнай аўдыторыяй, тымі, для каго мы штодня публікуем новыя матэрыялы і хто для нас на гэтую працу натхняе. Веру, што ім не патрэбная прапаганда, якіх бы колераў яна не была, чырвона-зялёных альбо бела-чырвона-белых. Мы будзем працягваць, як бы часам складана гэта не было. Будзем расказваць гісторыі, пазітыўныя і не вельмі. Нагадваць аб дэмакратычных каштоўнасцях і правах чалавека, адказнасці за іх парушэнне. Не толькі тым, хто нас падтрымлівае, але таксама і тым, хто хацеў бы, каб мы замаўчалі. У праграмах радыё «Свабода» не можа ўтрымлівацца агітацыя за або супраць кандыдатаў на выбарныя або прызначаныя пасады. «Свабода» падтрымлівае права ўсіх народаў на самавызначэнне, як аб гэтым заявлена ў заключным акце Хельсінскай канферэнцыі аб бяспецы і супрацоўніцтве ў Еўропе. Аднак у перадачах і публікацыях не можа змяшчацца прапаганда і падтрымка сепаратызму і дзяржаўнага расколу і заклікаў да нянавісці. Ці плясалі вы пад дудку КДБ? В 1994 годзе ў Мюнхен у штаб-кватэру «Свабоды» прыехаў апошні старшыня КДБ Вадзім Бакацін. І вось падчас сустрэчы я задаў яму пытанне, колькі КДБ мела і мае сваіх агентаў на радыё. Ну, ён сказаў, што не ведае і нікога не мае. Ведаеце, улады, асабліва недэмакратычныя, аўтарытарныя улады, канешне, заўсёды імкнуцца мець сваіх альбо агента, альбо людзей уплыву у варожых ці важных асяродках. А адзінае, што я скажу, што сродкі масавай інфармацыі, я думаю, што не самае прыдатнае поле дзейнасці для спецслужбы. Гэта ўсё ж такі неколькі эшелонаў з танкамі, якія будуць там у пэўным месцы ў пэўны час. Вот за свае чвэрцьстагоддзя, будучы дырэктарам радыё «Свабода», я магу сказаць, што я не магу згадаць выпадку, калі б я, дырэктар, мог паўплываць на нейкую навіну, пойдзе на эфір ці не. Журналістыка працуе іначай. Для тых скептычных людзей, якія думаюць, што ўсё не так проста, я магу толькі сказаць, адаслаць вас да Ісуса Хрыста. Паводле этой версіі, апошняй вечеры, на кожныя 12 чалавек прыпадае прыкладна один Юда. Калі взять такую прапорцыю, я можу сказаць, што в беларускай рэдакцыі ніколі не было 12 супрацоўнікаў, было менш. Але галоўнае тут трошкі іншае для этого пытання. Справа ў тым, што
Одна з заслугаў ці нават поспехаў, я скажу, спецслужбаў, это калі людзі пачынаюць размаўляць пра іхную ўсемагутнасць, пра тое, што ўсюды агенты, пачынаюць падазраваць адзін аднаго, псаваць адносіны, не давяраць. І это ўжо і ёсць сапраўды ўплыў. Я лічу, што вельмі важным з'яўляецца прэзумпцыя невінаватасці. Я не ведаю, каб у беларускай службе Радыё Свабода калі-небудзь працавалі агенты КДБ. Прэзумпцыя невінаватасці – занадта вялікае дасягненне цывілізацыі, каб аддаваць яго на пацеху спецслужбам у абодвух сэнсах. Ці праўда, што Свабода каардынавала пратэсты ў 2020 годзе? Так сцвярджалі сілавікі і сам Лукашенко. BBC, Свобода, Свободная Европа и так далее, стримы эти. Я уже не говорю тенденциозно, они же призывают к массовым беспорядкам. Почему вы это терпите? Вы же их аккредитовали здесь. Дзяржаўная прапаганда абяцала апублікаваць дэталі, як усё адбывалася. Але яны не стрымалі абяцання. Радыё Свабода максімальна падрабязна, збалансавана і аб'ектыўна асвятляла падзеі гістарычнага 2020 году. Спачатку пандэміі каранавірусу, пасля перадвыбарчую і выбарчую кампаніі, а таксама самыя масавыя ў гісторыі Беларусі пратэсты і нябачныя раней рэпрэсіі. Калі ў 2020 годзе я сидзела на сутках разам з яшчэ 10 дзяўчынамі, сярод якіх былі менеджеркі, доктаркі, навуковыя супрацоўніцы, працоўныя, і, вядома, усе яны былі асуджаныя за ўдзел у пратэстах, я запытала, чаму менавіта 2020 год стаў для іх пераломным. І некаторыя казалі мне, што падчас ковіду яны сидзелі дома і глядзелі стрымы свабоды на фоне публічнай хлусні ўладаў. А ўжо летам, калі мы вялі стрымы з выбарчых пікетаў, да нас рэальна выстройваліся чэргі беларусаў, каб выказаць сваю пазіцыю. Некаторыя нават казалі, я сидзеў дома, але пабачыў ваш стрым і не мог не прыйсці, не распавесці пра тое, што мне баліць. Памятаю дзень, калі затрымалі Віктара Бабарыку. Наш стрым цягнуўся некалькі гадзін да самай ночы, бо людзі падыходзілі да нашага мікрафона, нібыта да будкі галоснасці ў часы перабудовы. Беларуская аўдыторыя ацаніла нашу працу. Увесну і ўлетку 2020 года Свабода дасягнула піку сваёй папулярнасці. Жывыя відэастрымы Свабоды з перадвыбарчых пікетаў на Ютубе глядзелі сотні тысяч чалавек, а самыя папулярныя сягалі нават 100 тысяч аднамомантна. Паводле прыблізных падлікаў трансляцыі Свабоды глядзелі ў кожнай трэцяй-чацвёртай беларускай сям'і. А вось так нашых журналістаў віталі каля галоўнага офісу Бел тэлерадыёкампаніі ў Менску 17 жніўня 2020 году. У 2020 годзе палітызацыя грамадства дасягнула гістарычнага максімуму. Упершыню пасля пачатку 90-х мы пабачылі такую ўдзячную і зацікаўленую беларускую аўдыторыю. Нас глядзелі, нас чыталі, нас слухалі на ўсіх платформах. Нашых журналістаў пазнавалі на вуліцы. Нават праз 2 гады пасля задушэння масавых пратэстаў па ўсёй краіне наш падкастны міні-серыял «Красаўцы» пра дзеянні сілавікоў у 2020 годзе сабраў блізу мільёнаў праглядаў на Ютубе. А сёлета мы выпусцілі падкаст-серыял «Архіпеляг Белах» пра тое, як пабудаваная карная сістэма рэжыму Лукашэнкі, у якім мы расказваем, на чым яна трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад, катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасце ёсць парады былых палітвязняў, былых сілавікоў, праваабаронцаў, як прайсці карную сістэму «Архіпелях Белах» з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізічнага здароўя. Тэма палітвязняў была прыярытэтнай для журналістаў Радыё Свабода все гады кіравання Александра Лукашэнкі, і рэжым не зможа нармалізаваць рэпрэсіі, бо расказанае, запісанае, візуалізаванае застанецца. Што супольнага паміж Скарынам і Радыё Свабода? Ведаеце, немагчыма быць беларусам, жыць у Празе і не выдаваць кнігі. Все ж таки Францыск Скарына зрабіў свой подзвіг менавіта тут, у гэтым горадзе. Давно лічылася, што Беларусь – это краіна паэтаў. Я думаю, што з не меншым, а в прынцыпе з большым правам на праўдзівасць можа прэтэндаваць зусім іншая выснова. Беларусь – это краіна нон-фікшн. Першая ў свеце Нобелевская прэмія за дакументальную літаратуру была дадзена менавіта журналістцы, аўтарцы з Беларусі. Я прыйшоў працаваць на Свабоду пасля таго, як это была моя апошняя праца ў Беларусі, пасля таго, як я працаваў у выдавецтве, у самым вялікім выдавецтве краіны, выдавецтве Беларусь. Я быў галоўным рэдактарам. І, канешне, я думаў кнігамі. На радыё трэба думаць радыё. Але аказалася, што калі твае перадачы маюць пэўныя якасці,
Это не просто перадачы, гэта таксама кнігі. В 2001 годзе мы попросили наших слухачоў написать верш на тему свабоды. Что такое свабода для 21 стагоддзя? И вось мы атрымалі больш за 1000 вершаў. И кожны дзень мы читали у эфиры. И уже недзе к сярэдзіне года люди стали нам писать и казаць: выдайте гэта кнігай, выдайте кнігі. Потым да этого лучились коллеги, начальство. И так нарадзілася першая кніга свабоды, верш на свабоду. З таго часу выйшла без малага сотня назваў, там не толькі кнігі, там і дыскі, напрыклад, там 100 песень Саўкі і Крышкі выканання Лявона Вольскага, 100 бардаў свабоды спяваюць свае песні, чытанка, там 6 гадзінаў запісу голаса Васіля Быкова. Я заўсёды думаў, што дакументальная літаратура, нон-фікшн – гэта найвышэйшая ступень развіцця журналістыкі, якая найбольш пасуе дэмакратычнаму грамадству. Там, дзе рэпартаж перамагае час і становіцца літаратурай, застаючыся ў рамках рэалізму. І, ведаеце, я так думаў да таго часу, пакуль не атрымаў адзін ліст. Гэты ліст прыйшоў на адрес рэдакцыі з Варшавы, з Варшавскага універсітэта, з кафедры беларусістыкі. Вось што ў ім гаворыцца. Шановны гаспадар Александр, звяртаю вас ад імя кафедры беларусістыкі Варшавскага універсітэта з падзякай за асобнік кнігі «Вянок свабоды» з калекцыі «Бібліятэка свабоды. 21 стагоддзе», якую мы недавно атрымалі. Эта кніга стане надзвычай ценным дадаткам для нашай катэдральнай бібліятэкі і будзе цікавай і карыснай як выкладчыцы, гэтак і студэнцкай супольнасці універсітэта, за што мы вам шчыра дзякуем. Як рэжым Лукашэнкі перашкаджае нам працаваць? 02 домов. Картинки ради свободы в эфире нет. Корреспонденты стоят, перекресток независимости будет переходить на сторону МВД. 03 домов. Независимости Комсомольская, перекресток, репортер Радио Свободы. У жніўні 20-го Міністэрства інфармацыі пастанавіла заблакаваць сайт Радыё Свабода за асвятленне пратэстаў. Пасля гэтага беларускіх карэспандэнтаў Радыё Свабода пазбавілі акрэдытацыі МЗС Беларусі. У жніўні 20-го году пасля пазбаўлення нас акрэдытацыі, на мою думку, разгарнулася самая цікавая старонка ў гісторыі Беларусі. Бо пратэсты кожны дзень узмацняліся, і таму мы не маглі заставацца дома, выходзілі на вуліцы падчас пратэстаў, ввялі онлайны, здымалі фота і відэо, напаўнялі навінамі стужку Твіттера. А на пачатку снежня 21 году суд Цэнтральнага раёна Менска прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі інфармацыйную прадукцыю тэлеграм-каналу «Радыё Свабода Беларусь» і аналогі ў соцсетках і YouTube. 23 снежня МУС прызнала беларускую службу «Радыё Свабода» экстрэмісцкім фармаваннем. Стварэнне такога фармавання або удзел у ім з'яўляецца ў Беларусі крымінальным злачынствам. Сілавікі вельмі ганарыліся тым, што разграмілі офіс «Свабоды» ў ліпені 21 году. Але гэта не так. Калі сілавікі прыйшлі ў офіс «Свабоды», памяшканне ўжо было цалкам пустое. Цягам пратэставых 2020-21 гадоў 1,5 дзясяткаў журналістаў «Свабоды» прайшлі праз затрыманні, суткі, збіццё і катаванні. О, а мяне за што? Ну, мяне затрымліваюць у жывым эфире, а вы можете себе назваць? Добрый день, мы журналисты. Мы журналисты «Радио Свобода». Посведчання могу показать. Развітваемся з вами, шановныя гледачы. «Радио Свобода», наш сын скончаны. Двое нашых калегаў Ігор Лосік і Андрэй Кузнейшык, а таксама былы журналіст «Свабоды» Ігор Карней заходзяцца за кратамі праз надуманае абвінавачванне. Праваабаронцы прызналі іх палітычнымі вязнямі. Журналісцкія арганізацыі ва ўсім свеце патрабуюць іхнага вызвалення. Мы рашуча асуджаем намаганні прымусіць змоўкнуць нашых журналістаў. Трэба неадкладна спыніць несправядлівае зняволенне Ігара і Андрэя. Яны павінны атрымаць магчымасць неадкладна вярнуцца дадому, да сваіх сем'яў. У той жа час «Радыё Свабода» не экстрэмісцкая арганізацыя. Мы група журналістаў, якія проста існуюць, каб данесці праўду да людзей, якія гэтага прагнуць. Там, дзе цемра, мы абіраем з дапамогай яркага пражэктара асвятляць праўду. Калі «Радыё Свабода» закрыюць?
Іншыя нацыянальныя рэдакцыі свабоды зачынялі тады, калі было відавочна, што свабодзе слова ў гэтых краінах нічога не пагражае. Так было з чэшскай службай, з эстонскай, польскай і іншымі. Калі краіна далучалася да еўразвязу, НАТО, абавязвалася паважаць правы чалавека, патрэбы ў радыёсвабода больш не было. Вяшчанне радыёсвабода, функцыянаванне нацыянальных рэдакцый – гэта такі трыгер, які паказвае, якое становішча з дэмакратыяй, правамі чалавека, свабодай слова у той ці іншай краіне. У Беларусі пакуль сітуацыя з свабодай слова, правамі чалавека пагаршаецца, і таму, гледзячы па ўсім, існаванне беларускай службы гэта пакуль ва ўсякім разе бачыцца цяпер даволі доўга будзе працягвацца. Але ўсё ж рана ці позна гэта павінна прывесці да таго, што і Беларусь зраўняецца з іншымі краінамі цэнтральнай і ўсходняй Еўропы, і тады можна нарэшце абвесціць перамогу і сказаць, што ўсё, неабходнасць увяшчання радыёсвабоды, неабходнасць існавання беларускай службы больш няма. Адзін з найважнейшых, як для мяне, адказаў на пытанне, чаму вы слухаеце свабоду, прыйшоў з радзімы Васіля Быкова. З той самай прычыны, з якой я пішу назву радыёстанцыі без двукосся, успрымаючы яе не як радыёстанцыю, а як форму існавання, як стан маёй душы.